Мінск будуе новы дзіцячы сад з велапаркоўкай. Дашкольная ўстанова адкрыецца ў чэрвені ў мікрараёне Лябяжы. Завяршаюцца аддзелачныя работы, хутка пачнецца афарбоўка фасада. Для дзяцей закупяць эксклюзіўныя веласіпеды. Все сеці падведзены, входные пути подъездные окончены. Вот. Большое количество людей приступило к отделочным работам внутри, то есть складка плитки, покрасочные работы. Вот. Ну и ограждение участка, четыре стороны, три окончены. Тяжелая довольно конструкция, массивный забор высотой около 6 метров. Усяго ў нашай сталіцы больш за 450 дзіцячых садкоў. Многія адрозніваюцца адметнай архітэктурай, інтэр'ерам і спецыяльнымі класамі для заняткаў.